Гатуем котлеткі з індыка. Для гэтага нам патрэбна 600 грам філе, 1 столовая лыжкі масла, 2 яечных бялка, трохі мускатнага цвету, 1-2 столовыя лыжкі каперсаў, 1 кілішак віна, бульон для залівання. Мяса індыка больш карыснае і дыетычнае у параўнанні з іншымі відамі мяса. Дробна пасечанае мяса змешваем з маслам, бялкамі, мускатным цветам, дадаем солі на смак. Робім невялічкія котлеткі, выкладваем на нашмарованую маслом бляху, абсыпваем каперсамі, выціскаем лимон и вспрыскиваем вином, додаем бульон с грибами и отправляем у печь. Подаем на подсмаженных у масле гренках с грибным соусом.